До свидания, наш ласковый Миша. Возвращайся в свой сказочный лес. Беларусь покинул спецпредставник Путина в нашей краине Михаил Бабич. Бо мы, як сказал опытана Белсатом Жихар Менску, не лохи, ды незалежности своей не стратим. А вашей увазе огляд самых цікавых новинок тыдня от Витаута Сивчика. Запад тоже пытается влиять через СМИ, в частности, функционирует базирующийся в Польше канал Белсат. Нам в целом в российско-белорусских отношениях надо кардинально поменять отношение к информационной политике. Грузом, пробачьте, указом 200 Михаила Бабича отправили с посады амбассадора России в Республике Белоруссия. За няпоўны год працы Михаил Бабич так дастаў беларусаў, што практычна ўсе, нават незалежна ад поглядаў на Россию, з задавальненнем успрынялі ягоную адстаўку. Съехал, но туда ему и дорога. Высказывания, конечно, у него были очень российские, пророссийские, то, что для нас, для белорусов, совершенно неприемлемо. Кишка у него тонка, разрушать наши отношения с русскими людьми. Возможно, в каком-то роде он несостоятелен в своей профессии. З адкліканнем Бабіча ў нашай краіне больш няма пасады спецпрадстаўніка Пуціна ў справах Беларусі. Хаця, калі падумаць, то чалавек з падобнай функцыяй у нас даўно ўжо ёсць, і канкурэнцыі ён не трывае. Россия – это, можно сказать, оплоты нашего суверенитета. Новым амбасадарам России стаў паплечнік Владимира Путина з пісерскіх часоў, кандыдат псіхалагічных навук Дмітрый Мезенцаў. Калі Кремль сапраўды рыхтуе замену Лукашэнку, то выбар удалы. Не хапае толькі фірмовага зачосу. Так ці інакш, кіраўнік Беларусі ўжо выказвае спадзевы, што это будет период самого яркого расцвета наших отношений с Российской Федерацией. Ой, не, чакайце, а што тут робіць Бабіч? А, гэта Лукашенко казаў летась. Ну, наверное, было бы смешно, если бы я ограничился каким-то протокольным заявлением. Між тым, новому амбасадару Мезенцеву поставили усю тую ж задачу – проводить глубокую интеграцию. Якобы там они все хотят создать какой-то высший совет, как вот Евросоюз, только Евросоюз лохов. Але мы не лохи. И своей незалежности не страцим. Живе Беларусь и годя жить, не глядячи на то, что ты там нечто вытвораете и думаете всякие Бабичи. Рассказал бы вам анекдот про этого Бабича, але это не до речи. Новый месяц, новые рубяжы. 1 траўня бюджет пражыткавага мінімуму павысілі больш як на 3%. І цяпер ён складае 224 рублі 2 копейки. Проездной купить и сидеть дома. Как можно прожить? Знаешь, штрафов столько приходит на автомобиль. Тем, кто этим занимается, им надо самим месяца 2 пожить на эту зарплату, а может даже побольше. И тогда пусть назначают. До речі, з 1 траўня таксама вырасла і дапамога на пахаванне, і яна складае больш як 4,5 пражыткавыя мінімумы. Сама собой напрошваецца дилемма Гамлета – быць ці не быць. Просто быть человеческим существом. Но, может быть, это и важно для кого-то. На вялікі жаль, амаль 4% беларускіх сем'яў не маюць нават доходу памерам з пражыткавы мінімум у пераліку на аднаго чалавека. І як у такіх умовах выжываць? Следить за распродажами в продовольственных магазинах, акциями, которые происходят, то возможно, что вы будете чувствовать себя гражданином Беларуси. А если это не удастся, тогда будет чувствовать себя гражданином Африки. Але і ў Афрыцы, дзе існуюць самадурныя рэжымы, бываюць розныя грамадзяне. На дворе 21 век, поэтому... Вось, напрыклад, былы міністр інфармацыі Олег Праляскоўскі, адзін з кіраўнікоў Белай Русі, здае свой катэдж у Драздах амаль за $4000 на месяц. А як распавядала выданне «Наша Ніва», Рыгор Кісель, нядаўні кіраўнік ОНТ, а ў пераломныя 90-е БТ, хацеў здаць катэдж у тых жа Драздах за $6500. Сакрэт такога поспеху просты. 10 раз извиниться, уж Киселя, понимаете, он так аккуратно, да рассказывай, ладно. Так распавядаў, што ажно руки дрыжэлі. Вот не надо. Ну расскажи давай. Але грошы не пахнуць. Вітаўт Сіўчык, суб'ектыў, Белсат.
Вось, кажуць, не бывае ўзлётаў без падзенняў. Гледзячы на ўсе гэтыя навіны, мне падаецца, што ў Беларусі і з падзеннямі ўзлётаў не бывае. Ну, узлёты абяцаюцца, падзенні, спадзяюся, што не. Сёння Александр Лукашенко адкрываў новую узлётна-пасадачную паласу. Дарэчы, так. Ён вось узлёты не ведаю як, але пасадкі вельмі любіць. Там пасля кароваў, напрыклад, было, памятаеш? Сядуць усе. Я вось што падумаў. Ты памятаеш, у часы Другой сусветнай вайны быў такі карга-культ, калі на астравы ў Маланезіі ЗША выкідала там некія тавары, потым вайна скончылася, тавару ўжо не было, яны пачалі будаваць некія там самалёты, каб прыцягваць ізноў гэтыя прадукты. Вось калі б Александр Лукашенко таксама некі такі самалёцік паставіў, каб прыцягваліся інвестары, там крэдыторы, турысты, ну можа б штосьці і запрацавала. Можна збудаваць яшчэ такі вялізны магніт, які будзе ўсё прыцягваць у краіну. Так, можа у нацыянальную бібліятэку яго паставіць, яна якраз такая. Але адзінае галоўнае дасягненне за 25 гадоў пакуль кіравання гэта атрымліваецца перамога ў Другой сусветнай вайне, бо як вынікае з усяго. Яшчэ трохі кажацца, што сам Александр Лукашенко ўдзельнічаў, не толькі ягоны бацька. Бацька дакладна ўдзельнічаў. Ну, а як пасля такіх навінаў можна заставацца неэмацыйнымі? Аказваецца, можна, ды нават не можна, а трэба. Чаму краіна для жыцця пакажа? І чаму тут радавацца? Беларусаў ізноў назвалі самаю неэмацыйнаю нацыяй у свеце. І гэта акурат праз тыдзень пасля гэтак бурнай рэакцыі дэпутата Палаты прадстаўнікоў нацыянальнай сходкі Рэспублікі Беларусь на словы Лукашэнкі. Глубінны ответ. Не пагаджаюцца з даследаваннямі амерыканскага цэнтру і апытаныя намі Менчукі. Я не согласна, ни в коем случае. Понимаете, ну... Я бы сказала, что они более уравновешенные, но это не значит, что они меньше переживают. Ну, мы потому что способны к эмоциям, мы их выражаем в разных сферах. Вот. Гуляем на праздниках. Ну, с эмоциями у нас проблемы временами бывают. Наоборот, у нас бывает очень много эмоций, зашкаливают. Тым часам улады ўжо распачалі рэалізацыю дзяржаўнай праграмы для барацьбы з неэмацыйнасцю. Ад падатку на сум, праўда, пакуль пастанавілі адмовіцца. Падымаць настрой будуць праз асартымент крамаў. А там ужо з'явілася першая ноу-хау адпаведнага прызначэння. 17-градусны слонімскі пачастунак у банцы з-пад йогурту. Мама, а почему папе йогурта не досталось? Потому что у папы есть свой папин йогурт. І хоць празмернае ўжыванне беларускага бацькавага йогурту можа нашкодзіць здароўю, айчынныя аматары здаровага ладу жыцця гэтым пераважна не пераймаюцца. Ну вось вам і імаверная крыніца ўсеагульнай млявасці, неэмацыйнасці ды абыякавасці да жыцця. А ўвогуле не дарма ж кажуць, хто ў Беларусі жыве, той у цырку не смяецца. Ды і можа так і ім трэба. Умеюць, як аказваецца, нашы людзі адпачываць, вось эмацыйнасць. Некаторыя кажуць, што ўсю эмацыйнасць забірае Лукашенко сваімі выступамі, сапраўды так эмацыйна прамаўляе. Трэба менш глядзець і менш зараджацца гэтай энергетыкай хіба. Ну, паглынае эмоцыі. А як заўважылі калегі з інтэрнэт-рэдакцыі, Беларусь гэта такая краіна, дзе ў дзень працы ніхто не працуе, а ў дзень выбараў нікога не выбіраюць. Залатыя словы, мне падаецца, добра прыкметілі. Трэба таксама набірацца проста новых сілаў, каб потым са свежымі, моцнымі сіламі на працу. А зараз нырнем у рэгіёны, бо ёсць такая вёска Васюкі ў Шаркаўшчынскім раёне на Віцебшчыне. Яна нечым нагадвае Васюкі з вядомай кнігі і фільму, бо таксама месціцца на маляўнічым беразе ракі. Здаецца, на гэтым можна было б зарабіць нейкі турыстычны бізнес. Чаму ж васюкоўцы не выкарыстоўваюць турыстычнага патэнцыялу сваёй вёскі, высвятляў Зміцер Лупач. Читаючи 12 кресел, мне давно хотелось съездить у Васюки, который в Шаркаўшчынскім районе. Там Остап Бендер збіраўся правесці шахматны турнір. А може у нас варта правесці хоккейны, напрыклад? Там, то бок у Васюках Іліфа і Петрова, где Остап тлумачыў васюкоўцам усе выгоды от своего проекту. Если вы согласитесь на мой проект, то спускаться из города на пристань вы будете по мраморным лестницам. Пакуль же у Васюках няма мармуровых лесвіцаў, а дорога выглядае як пасля войны. Може сапраўды у Васюках правесці міжнародны хоккейны турнір і развязаць пытанне дабрабыту. Але мясцовы жыхар кажа, што гуляць няма каму. Во, самый главный хоккеист стоит, которого ног нема. Старенькие мы, какие-то хоккеисты у нас. У нас молодежь нет у деревни. Вот, она все пустая деревенька наша. Не дапамагаюць развязаць дэмаграфічнай праблемы і пара буслоў, што пасялілася на Доме культуры. Моладзь з'язджае. Это
пачалося тады, калі ў людзей аднялі зямлю. І адняўшы эту зямлю, ўжо чалавека тут нічога не трымае. Пра тое, каб выкарыстаць назву вёскі як турыстычны патэнцыял і зарабляць на турыстах, у Васюках ніхто не думаў. Ну не, понимаете, такое даже и у голову не проходило. Ну не. Не у Васюки, те шахматные турниры, что ли, сделать? Ну нет. Поглядеть, так это интересно. Краязнаўца Язэп Квач кажа, што на гэтым можна было б зарабляць грошы, але не ў нашай краіне. Дзяржава ў нас не любіць прыватныя ініцыятывы. Калі ты троху паднімаешся, значит, ты ўжо багаты, значит, табе патрэбна падзяліцца з дзяржавай. Дзяржава ў нас у асобе чыноўнік. А галоўны чыноўнік у гэтай дзяржаве уяўляе сабе вышэйшым за Бога. Богам яго лічаць і некаторыя вяскоўцы. Лукашенко, дзякуй Богу, у гэтым месяце што дабавіць пенсіі. Нам хорошо жыць, гарод маем, усё, і свіней маем, усё маем. А які Бог, такі ў Васюках і святыні. Вёска мае дзве вуліцы. На набярэжнай у асноўным жывуць пенсіянеры, на маладзёжнай пераважна моладзь. У Васюках нефармальна набярэжную вуліцу называюць грашовую, бо пенсіянеры рэгулярна атрымліваюць пенсію, а маладзёжную безграшовай, бо заробак тут невялікі, яго часта затрымліваюць. От России было кино, как говорю, кто не работает, тут ест. Вот у нас пенсионеры хоть 300 рублей да получаем, а рабочие место робят за 150. Дзякуючы палітыцы стабільнасці, нічого бліжэйшым часам у Васюках, як і па ўсёй краіне, не зменіцца. Праўда, адно пажаданне вяскоўца людзей маладзейшых можа крыху абнадзеяць. Лукашенко, боженька даў, каб ён, сколько я буду жыць, каб ён быў бы. А таму мара Остапа Бендера пра Васюкі як цэнтр свету далёка ад здзяйснення. Бывшие Васюки становятся элегантнейшим центром Европы, а скоро и всего мира. Пакуль жа, на жаль, Васюкі не сталі сталіцай не толькі свету, але нават калгаса. Цэнтр гаспадаркі пераехаў у суседнія Пялікі. Зміцер Лупач, суб'ектыў, Белсат. Ну, вось так у нашай краіне. А як адбываецца рэстаўрацыя будынка ў нашай краіне, напэўна, ведаеш, глядзі, будынак проста ператвараецца ў еўраопт. Вось глядзі, прычым была пральня для чыгуначнікаў, потым еўраопт. Была каларытная яўрэйская крамка, потым еўраопт. Ну і была сінагога 19 стагоддзя, потым і еўраопт. Можа, таксама варта падказаць ідэю французам і Нотр-Дам перарабіць у еўраопт. Калі б Нотр-Дам і яшчэ табакерку можна побач паставіць, каб ужо цалкам было. Усё будзе па-нашаму сюда. Ну, але ўрад працуе, ты не думай, вось глядзі, была такая постанова, Совет Республики постановляет принять к сведению декрет президента об изменении декрета президента. Ну, у прынцыпе, чаму б не? Змены заўжды карысныя дзяржаве. Вось. А як яны прымаюць законы, вось бачна з гэтага здымку, тут колькасць адхіленых палатай прадстаўнікоў каго? Народу, Лукашенко, я не ведаю. Але вось колькасць адхіленых законапраектаў. Прочерк. Ну, бывае. Нічога не адхіляецца. Зрэшты, вось тут наш глядач піша, што Ігор Марзалюк, адзін з такіх дэпутатаў, гэта беларускі Зяленскі, таму што ён паводзіць сябе актыўна на прэсавай канферэнцыі Лукашэнкі з дэпутатамі. Цікава, ці таксама будзе новым прэзідэнтам? Не будзе. Хутчэй за ўсё не будзе. Навошта ўвогуле ў Менску ўсё вырашаць, калі вырашаецца ўсё на месцах? Вось, напрыклад, у Бабруйску запрасілі прыбіраць камяні з поля. Прычым вельмі добра 3,5 даляры на сотні, так, не на гадзіну, на сотні. Ну, час збіраць камяні. Садзейнічанне занятасці, гэта ўсё горда называецца. Вось. І, у прынцыпе, чаму ад гэтага садзейнічання занятасці ўсе бягуць, я не разумею. Вось, напрыклад, колькі перавялі грошай, глядзі, мігранты ў Беларусь, гэта 2% ад ВУП, страшэнныя лічбы. Ну, для ўладаў яны дармаеды. То бок, чым больш людзей будзе выязджаць, тым больш улады будуць зарабляць, атрымліваецца. Ну, але яшчэ, калі паедуць на той загніваючы дзікі захад, то будзе ўвогуле... На жаль, так. Мы развітаемся, але потым пакажам кавалак вельмі цікавы. Хтосьці зарэгістраваў у Беларусі фірму Некста. Ну, тады, спадарства, дзейнічаем па сцэнару Нехты. Мы развітаемся. Для вас сёння працаваў Сергей Пацасонны ў студыі Белсат, таксама Нехта Сцяпан Святлоў, але цяпер яшчэ прадставіць ён матэрыял. Не развітваемся зусім. Добрага вечара, добрых выходных, да сустрэчы ў эфірах.
Дахі, фасады, агароджы буйных гандлёвых марак, падрабязнасці на сайце Nextabay. Такія смс-кі пачалі прыходзіць некаторым беларусам, назва бренду адразу ж ім штосьці нагадала, і вось адзін неабыякавы грамадзянін вырашыў патэлефанаваць у фірму. Алло. Алло, здравствуйте. Мне тут от вас смс-ка пришла на телефон. Я сам Вася с Подволожина. Написано кровли, фасады и так далее. И вот что-то мне ваше название напомнило. Как правильно читается? Нехта или Некста? Некста. Некста правильно читаете? Да. А вы знаете, что вообще-то есть такой блогер у нас антигосударственный Некста, и там Госдеп его спонсирует. Спрятался он в Польше, там про политику вещая. И какое это имеет отношение к нам? А скажите, вот у вас с регистрацией проблем никаких не было? Нет, абсолютно. А вы его так случайно не спонсируете? Какие-то деньги ему не передаете? Зачем нам это? Ну, раз вы так же называетесь, как он, то, наверное, есть какая-то связь? Абсолютно никакой связи. Точно не спонсируете. А вы скажите, а милиция вам там или КГБ не интересовалась вами? А к чему эти расспросы? Я что-то понять не могу. А почему вы так назвались? Да, так а это что, запрещенное название или что? Ну, пока что не запрещенное, там посмотрим. Ну, когда посмотрим, тогда посмотрим. Угу. Понятно, ну понятно. Ладно, будем за вами смотреть бдительно. Всего хорошего. Да, до свидания.